На Белсаці навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Цалкам вымкнуць інтэрнэт прыгразіў Лукашенко ў выпадку паўтарэння падзеяў 2020-го. Дыктатар, які сёння наведаў Менскі лінгвістычны універсітэт, прызнаўся, што адключэнне сеціва ў Беларусі заўжды было з ягонай адмашкі. А вось цытата распакаваць інтэрнэт у вышэйшай навучальнай установе Лукашенко параіў, каб паглядзець, як ён шпарыць на замежных мовах. Слушай, я на французском, немецком, испанском шпарю так, что ты открой интернет, посмотри. В парламенте выступаю на всех языках. Искусственный интеллект. У Беларусі знайшлі новы спосаб падвысіць заробкі бюджэтнікам. Гэтак Міністэрства працы прапанавала аптымізаваць штат работнікаў, то бок зменшыць іхную колькасць. Грошы ж, якія ўдасца зашчадзіць, можна будзе даплаціць тым, хто будзе выконваць дадатковыя функцыі. Адпаведны ўказ падпісаў Александр Лукашенко. Ажыццявіць змену кіраўнікі змогуць па ўзгадненні з прафсаюзам. У Міністэрстве працы адзначаюць, што павялічыць заробак некаторыя работнікі змогуць ажно ўдвая. Даплату абяцаюць у аб'ёме 100% ад выплатаў спецыялісту, дадатковыя функцыі якога давядзецца выконваць. Не толькі ў банку, на пошце і на мяжы талоны ў электронную чаргу з'явіліся ў гіпермаркеце «Гіпа» ў сталіцы, пакуль толькі ў мясным аддзеле. Теперь не нужно стоять в очереди за мяском, а можно взять талончик с номером, и когда ваш номер появится на табло выше, просто подойти и купить мясо. Мне показалось, это очень даже удобно. Магчымасці не чакаць у чарзе ля прылаўка, а паралельна рабіць пакупкі ў іншых аддзелах ёсць у крамах гандлёвага цэнтру «Момо» на праспекце Ракасоўскага і Партызанскім праспекце, а таксама ў крамах «Гіпа» на Ігуменскім тракце і на вуліцы Гарэцкага, а таксама ў гандлёвым цэнтры «Экспабел» у Менску. Распродаж ажно до 50%. Белавія зладзіла чорную пятніцу. Авіаквіткі са зніжкаю ў Расію, Грузію, Арменію, Турцыю, Арабскія Эміраты, Індыю ды некаторыя іншыя кірункі. Акцыя дзеяць на падарожжы сёння і да 29 сакавіка 2025 года. Як для беспасярэдніх міжнародных рэйсаў з Менску, Гомля і Берасця, гэтак і на рэйсы з перасадкай у беларускіх гарадах. Падрабязную інфармацыю можна знайсці на сайце авіаперавозніка. Гэтага не пакажуць на радзіме, прынамсі пакуль. Дакументальныя і мастацкія стужкі пра беларусавую Беларусь без цэнзуры. У Варшаве распачынаецца кінафестываль «Бульба-муві». Открывае кінафестываль дакументальная стужка Александра Михалковича і Ганны Бадзякі «Радзіма», прысвечаная тэме дзедаўшчыны і гвалту ў беларускім войску. Праца трапіла ў намінацыю «Найлепшы дакументальны фільм» еўрапейскай кінапрэміі і была абраная найлепшую на міжнародным фестывалі дакументальнага кіно ў Капенгагене. Пабачыць можна будзе і мастацкую стужку Мары Тамковіч «Пад шэрым небам», пераможцу фестывалю ігравых фільмаў у Гдыні ў намінацыі «Найлепшы дэбют». Яна апавядае гісторыю зняволенай журналісткі Кацярыны Андрэевай. Ёсць таксама і іншыя, вельмі цікавыя, як, напрыклад, новы фільм Павла Можара «Непажаданае сваяцтва». Павел Можар – это беларускі рэжысёр, які шмат гадоў жыве ў Берне. І он 3 гады таму зрабіў такі фільм «Handbook» пра метады працы беларускіх сілавікоў пасля 20 года. Фільм «Непажаданае сваяцтва» Паўла Мажары ўпершыню будзе прадэманстраваны ў Польшчы. Сярод цікавінак карціна «Эвэй» Руслана Фядотава пра ўцекачоў з Украіны. Або, напрыклад, праца Рамана Шэля «Апошнія словы», які 2 гады здымаў жыццё загінулага ў лукашэнкаўскай турме мастака Алеся Пушкіна. Традыцыйна «Бульба-муві» ладзяць конкурс маладога кіно, на ім абяруць найлепшую стужку. Фестываль запрашаю кінатэатр «Ілюзіон» з 22 да 24 лістапада. Крыху больш як месяц застаўся да зімовых святаў, калядаў і Новага года. Павільёны са святочнымі аздобамі ўжо распачалі працу. На сталічнай Камароўцы знайшлі цацку на ялінку, што каштуе ажно 1850 рублёў. И самая дорогая у нас игрушка. Ты прям сразу хочешь перейти на... Конечно. 1850 рублей. 1,5 метра бус. Уже в руки доставать страшно. Ну, у меня перчатки. Все специально под это. Обязательно. Агулам у гэтай краме святочных аздобаў больш за 7000 цацак, 850 з іх у адным экземпляры. Як адзначае прадавец, на гэткі люкс існуе свой пакупнік. Летась за 400 рублёў купілі толькі аднаго смока. Спадарства, даведацца актуальныя навіны вы можаце і ў нашым тэлеграме. QR-код на вашых экранах.
Подписывайтесь на канал, калі вы живете не ў Беларусі, і заставайцеся ў курсе апошніх падзей разам з Белсатам. У мяне на гэтым уся інфармацыя. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце о 20 в аб'ектыве. Заставайцеся з намі.